Дзве галоўныя падзеі гэтага тыдня. Першае – гэта падзенне дрона ў цэнтры сталіцы, і другая падзея – гэта візіт Александра Лукашенка на Валаам да Владзіміра Пуціна. Найперш пра дрон. Сітуацыя скандальная. На 2-мільённы горад упаў дрон, і, як кажуць улады, напрыклад, Александра Лукашенко, там было 59 килограммов выбуховки. Вы знаете случай, когда уже в Беларусь 59 килограмм взрывчатки, начиненной шариками и прочее, ну хорошо, не взорвалась, ударил по 10-этажному дому, где жили обычные простые люди. Правда, эксперты адмаўляюць гэта, бо калі б толькі было выбухоўкі, то яна павінна была б взорвацца. Ну, але не гэта важна. Важна тое, што як бы разбіваюцца некія міфалагемы, афіцыйныя міфалагемы. Найперш тое, што Лукашенко з'яўляецца гарантам мірнага неба. І тут на сталіцу падае дрон з выбухоўкай. Высвятляецца, што ніякага мірнага неба няма. І гэта вынік эскалацыі вайны ва ўкраіне. Расія за год павялічыла вытворчасць дронаў у 5 разоў. І таму цяпер запускае з большай колькасцю, і проста па тэорыі верагоднасці нейкая частка з іх залятае на тэрыторыю Беларусі. Але ж Александр Лукашенко падтрымаў агрэсію Расіі супраць Украіны. Гэта значыць, што ён таксама вінаваты ў тым, што гэтая вайна ідзе дасюль. І другі момант. Александр Лукашенко вельмі хваліцца, якія моцныя ў Беларусі ўзброеныя сілы. Адбываюцца ўвесь час некія вучэнні, некія мабілізацыі, некія праверкі, створана тэрытарыяльная абарона, народнае апалчэнне. І што ў выніку? І ў выніку праз палову тэрыторыі Беларусі дрон далятае да сталіцы і тут падае. І дзе ж тут супрацьпаветраная абарона Беларусі? Што яна рабіла? І ці дапаможа барацьбе з дронамі тактычная ядзерная зброя расійская, якая размяшчаецца ў Беларусі, ці той самы арэшнік, пра які казали Путин и Лукашенко на Валааме. Хотели этот орешник, имеется в виду белорусскую позицию, разместить орешник где-то в будущем году. Владимир Владимирович прямо сказал, в этом году мы в основном должны закончить эти процессы. Теперь про чарговы візіт Александра Лукашэнкі ў Расію. Ну, нічога нечаканага ў гэтым візіце няма. Пасля 2020 года, і нават асабліва пасля пачатку вайны, сустрэчы і перамовы паміж Лукашэнкам і Пуцінам адбываюцца прыкладна раз на 2 месяцы. Так што тут, в прынцыпе, гэты графік вытрыман нават трошкі і зацягнута гэта сустрэча, бо апошні раз Лукашенко з Пуціным сустракаліся ў канцы красавіка ў Волгаградзе. Ну, 3 месяца прайшло, правда, былі перакрыжаванні 2 падчас Дня перамогі ў Маскве і падчас саміту Еўразійскага эканамічнага саюзу ў Менску, але там перамоваў не было. Але тут важны геапалітычны кантэкст. Увесь свет сёння абмяркоўвае той ультыматум ці той дэдлайн, які паставіў прэзідэнт США Дональд Трамп Владзіміру Пуціну, ці спыняе вайну, ці будуць уведзены жорсткія санкцыі і іншыя захады з боку США, каб прымусіць Маскву да прымірэння. І перад Пуціным цяпер паўстае задача прыняць некія важныя рашэнні. Таму што так ці інакш сітуацыя непрыемная для Масквы. І вось тут у гэты час якраз і паяўляецца на гарызонце ў Валааме Александр Лукашенко. Заявление и нашего общего друга, за которого мы так переживали, Дональда Трампа, я помню наши переживания, чтобы он победил и так далее. Там 50, 60, 10 дней. Это тоже так политика не делается. Если он мира хочет, он должен подключаться аккуратно, основательно. Это военное столкновение. И указать там
не получится, тем более ядерной державе. Слушайте, ну это просто смех вызывает. Складваецца ўражанне, што Лукашенко патрэбен Пуціну для некай псіхалагічнай тэрапіі. Дзеля гэтага ён быў і выкліканы туды, і тут жа раптам там аказалася вялікая колькасць журналістаў расійскіх. І трэба ж так апынуцца, што ўсе задавалі пытанні пра вайну ва ўкраіне, пра перспектывы з яе спынення, пра адносіны з США і так далей. Ну і вось тут Лукашенко фактычна дапамагаў Пуціну, прагаворваў тое, што, можа, Пуцін не хацеў бы гаварыць, то бок выконваў тую самую функцыю прэсавага сакратара Пуціна, пра якую казалі раней на пачатку вайны. Украина сегодня бегом должна просить его: Владимир Владимирович, давайте сядем за стол переговоров, давайте договоримся. В противном случае через несколько, там, месяц, полтора, два, не знаю, там вообще даже оборонительных сооружений не останется. Россияне все это потихонечку отгрызут, захватят и пойдут дальше, отвоюют. Вернут. Ну, вернут, да. Навошта Пуціну такая падтрымка? Можна задаць лагічнае пытанне. Ну, ведаеце, дыктатары людзі адзінокія. Яны не давяраюць нікому, яны разумеюць, што іх атачэнне кажа тое, што павінна падабацца правадыру, кажуць, які ты мудры, які ты разумны, як ты ўсё правільна робіш. Вось, і таму псіхалагічная падтрымка ад кіраўніка, няхай вельмі моцна залежнага, але фармальна суверенной державы, ну, тут вельми важно. Если перед нами закрыл кто-то дверь, в мире очень много открытых дверей. И Россия, и Беларусь сегодня сделали очень серьезный разворот. В нашем мире никому не удастся на колени поставить нас. Мы полны решимости отстоять свои интересы. Лукашенко активно падтрымоўваў Пуціна, увесь час атаясамляў сябе з Пуціным, атаясамляў Беларусь з Расіяй, казаў мы, нас. То бок увесь час падкрэсліваў, што мы адзінае цэлае, што мы адзіны суб'ект і таму мы разам. Ну, а галоўны месседж гэта было пасланне Дональду Трампу. І сэнс гэтага паслання ну, вельмі просты. Так мы ж таксама за перамовы, мы таксама за мір. Але, і тут Пуцін устаўляе сваё, ну, уже ставшее знакамітым слово «але». Але для гэтага Расія павінна дасягнуць тых мэтаў, якія былі пастаўлены ў пачатку вайны. То бок, фактычна гаворка ідзе пра тое, што мы гатовы весці перамовы аб капітуляцыі Украины. Надо просто садиться за стол и договориться, какие бы позиции ни были. А переговоры, кстати, начинались именно в Беларуси. Да, три раунда прошли. Ну, не нравится в Беларуси, ну, хорошо, вот с Владимиром обсуждали. Да хоть на Луну, куда угодно, но надо садиться за стол переговоров и разговаривать, а не бросать камни друг друга. Што тычыцца іншых пытанняў, якія, магчыма, будуць абмяркоўваны ў кулуарах, гэта тыя вучэнні сумесныя беларуска-расійскія, якія павінны адбыцца ў верасні. Наўрад ці да гэтых вучэнняў Пуцін і Лукашенко яшчэ сустрэнуцца. Ну і вось варта вызначыць фармат гэтых вучэнняў, маштаб іх, таму што яны выклікаюць вялікі рэзананс, вялікія пытанні ў суседзяў, і вось абгаварыць гэтую тэму. Ну і плюс эканамічныя пытанні. Беларускія афіцыйныя асобы адкрыта, публічна заяўляюць, што хацелі падтрымаць ад Расіі новыя крэдыты на перафінансаванне старых крэдытаў, на інвестыцыі некіх праграм імпартазамяшчэння, ну і, што самае дзіўнае, на падтрымку беларускага бюджэту. Беларускія чыноўнікі не саромеюцца казаць, што ёсць праблемы з фінансаваннем бюджэту, таму Расія дапамажы. Ну, вось, я думаю, што менавіта ў гэтым сэнс быў гэтага візіту Александра Лукашэнкі на Валаам.